Неймоверно! Джой, Гизмо, прочинайтеся! Крис, сонце ледь узышло. Так, першапраходцы рано прачыналіся, адкрывалі новыя землі, секлі лясы і пераходзілі рэкі. Адмыслова для першага паходу сям'і Квантум я стварыў найсмачнейшы сублімаваны дэсерт, які толькі можна ўявіць. Супер, тата! Любы, дапамажы мне наладзіць кандыцыянер. Іду, Фібі. Ах, а я так спадзяваўся пажыць у дзікіх умовах, прайсці нязведанымі сцежкамі, даследаваць вадаспады і пячоры. А не вось гэта ўсё з кандыцыянерам і малекулярнай кухняй. Кемпінг 274G. Вітаю ў парку Сасновая гара. Тут багата соснаў і... гара. Дазвол. Мяркую, вы, дзеці, ведаеце правілы бяспекі ў парку. Першае. Пячоры пад забаронай. Пячоры? Надта небяспечна. І ніякіх вадаспадаў. Але чаму? Бо там надта шмат парогаў. І ніякіх паходаў. Што? Паходаў па нязведаных сцежках, толькі па маркіраваных. І мой мегафон браць нікому нельга. Вось тут у мяне поўны спіс. У нашым парку вы цудоўна прабавіце час. Правілы, правілы, правілы. Ніякай табе свабоды нават на прыродзе. Глядзі, выдатныя дровы для вогнішча. Ага, клас. Цікава. Мы зможам раскласці вялікае вогнішча. Далей нам сюды. Упэўнены, будзе шмат цікавага. Маю на ўвазе дроў для вогнішча. Пачакай, Крыс! Гэта слова наверх, слова для ўсіх, слова, што вечна жыве. Кніга кніг. Жывая суперкніга, жывая кніга кніг. Жывая суперкніга, жывая кніга кніг. Гэта не маркіраваная сцежка, Крыс. Джой, глядзі! Пячора! Класна, праўда? Крыс, ты ведаеш правілы, нам нельга. Гэй, правілы на тое, каб іх парушаць. Хадзем! Крыс, а што калі мы заблукаем? Не хвалюйся, не заблукаем. Крыс! Вось табе і прыйшлі следапыты. Усё ж мы заблукалі. Ды не заблукалі мы. Гіс, уключы GPS і знайдзі шлях назад. З радасцю, Крыс. Але сцены гэтай пячоры блакіруюць усе магчымыя сігналы. Праўда, я магу зрабіць папкорн. О, самае вясёлае ў парушэнні правілаў гэта заблукаць у пячоры, так? Суперкніга! Упершыню за гэты час я лепей палячу, чым застануся. Я пакажу вам народ, які доўга блукаў, шукаючы свой шлях, пакуль не спазнаў карысць ад выканання правілаў. Ну хаця б раз прызямліцца на мяккую прыгожую канапу. Мае сэнсары кажуць, што мы ў Сінайскай пустыні. Другое тысячагоддзе да нашай эры. Але што нам есці? Ого, парк Сасновая гара, толькі без адзінай сасны. Прайшло 2 месяцы, як мы сышлі з Егіпта, і ўсё, што мы бачылі, гэта голад і смага. Гіс, уключы распазнаванне твараў. Можа, пазнаеш каго з гэтых людзей?
Мой камп'ютар вызначыў, што чалавек у цэнтры Майсей, лідар ізраільцянаў. Нашым сем'ям няма чаго есці. І у нас няма воды. Прашу, майце веру. Ці не Бог спаслаў нам перапёлак, калі мы галадалі раней? Бог даў абяцанне майму брату. Рабамі мы жылі лепш. Егіпцяне кормілі нас кожны дзень. Так! Што Ты нам разумееш, есці? што нам няма Ён чаго есці? прывёў Верніся нас да Бога, сюды Майсей. нядзеля пагібелі. Даверцеся Господу нашаму, бо ён сказаў: я спашлю вам хлеб з неба ў выглядзе дажджу. Ого! Спадзяюся, яйкі з неба валіцца не будуць. Майсей! Майсей, гляди! Гэта снег пайшоў? Захарыя, што здарылася? Палова стану пакрытая гэтымі шматкамі. Яны, пэўна, насыпаліся з неба той ноччу. А гэта смачна. Ешце, ежа. Ведаеце, агізма смакуе лепей з мяккім сырам. Гэй, не падавай ім ідэй, чуй! Дык што гэта такое? Гэта называецца манна. І ўсё дакладна, як Господ абяцаў. Хлеба хопіць усім. Цяпер Захарыя, збяры гэтую манну, а потым скажы ўсім, каб прыйшлі і ўзялі сабе, але не болей, чым патрэбна на адзін дзень, бо так наказаў Господ. Мы дапаможам. Неверагодна. Ён з якога народа? Майсей, а чаму Бог прамаўляе толькі да цябе? Ён і наш Бог, і мы хочам яго бачыць. А ты дакладна перадаеш яму ўсе нашыя просьбы. Нашто нам хлеб, калі ў нас няма вады? Калі ж ты будзеш мець веру? Хутка мы прыйдзем да гары Сінай. Там я зноў папрашу Божага настаўлення. Як мы можам быць упэўненымі, што Маісей ведае, куды вядзе нас? Здаецца, мы ходзім па коле. Ох, выглядае, некаторыя людзі не вельмі ўдзячныя за вызваленне з рабства. Няма вады. Цяпер нам усім цяжка. Як рабам нам заўсёды казалі, як жыць, калі прачынацца, калі класціся спаць, што рабіць, што есці. Шмат правілаў. Разумею, як гэта злуе. Цяпер, калі мы вольныя і не маем правілаў, бывае цяжка зразумець, што рабіць. Дзе дабро, а дзе зло. Хей, жыццё без правілаў файнае. Скажы сынам Ізраіля, вы самі бачылі, што я зрабіў егіпцянам, і панёс вас, як на крылах арліных, і прынёс вас да сябе. Дык калі будзеце слухаць голасу майго і выконваць запавет мой, вы станецеся мне асаблівай уласнасцю з-паміж усіх народаў, бо моя ўся зямля, і вы будзеце мне валадарствам святароў і народам святым. Так сказаў Господ. Вы згодныя? Калі будзеце выконваць запавет Господа нашага, то ён выканае свой перад народам сваім. Мы споўнім усё, што загадаў Господ. Тады рыхтуйцеся. Бог наказаў мне асвяціць людзей сёння і заўтра. Памыйце адзенне і прыгатуйцеся на трэці дзень, бо ў трэці дзень на вачах усяго народу на гару Сінай зыдзе Господ. О, гэта проста неверагодна! Выдатна. Можа, Бог раскажа, як нам выбрацца з пячоры, калі мы вернемся назад. Памятайма ўсе. Господ усталяваў правілы для гэтага святога дня. Ніхто не падыходзіць да гары і не кранаецца яе, пакуль ён там. Ох,
Ды ну, калі гэтыя правілы ўжо скончацца. Глядзіце, гэта Бог! О, якія там былі правілы? Не падыходзіць і на зямлі не стаяць? О, чакайце, не так. Я Господ Бог твой, які вывеў цябе з зямлі егіпецкай, з дома рабства. Хай не будзе ў цябе іншых багоў перад абліччам маім. Не рабі сабе куміра і ніякай выявы таго, што на небе ўгары, і што на зямлі ўнізе, і што ў вадзе ніжэй зямлі. Слухайма, Бог дае нам свае запаведзі. Моисей, гавары ты з намі, і мы будзем слухаць, але каб не гаварыў з намі Бог, каб нам не памерці. Крывёю гэтага цэласпалення я асвячаю гэты ахвярнік, які Господ загадаў мне збудаваць. Бог паклікаў мяне на вяршыню гары атрымаць ягоныя запаведзі. Ешуа пойдзе са мной, а Аарон цябе пакідаю галоўным. А я кажу, мой, отдай! Ты не ведаешь, моя сям'я голодная! Прайшло ўжо 40 дзён. А можа, Моисей зусім не вернецца да нас? Хатняй работай я больш займацца не буду! Мы дастаткова чакалі. Здаецца, Бог назусім забыўся пра нас. Так, забылся! Давайте створым новага Бога! Не! Ён забараніў усякія выявы. Ён даў нам правілы. Правілы на тое, каб іх парушаць. Гей, правілы на тое, каб іх парушаць. Давай! О, не. Кепскія справы. Арон, ты нам дапаможаш? Ну добра, добра. Збярыце ўсе залатыя ўпрыгожанні. Трэба нешта рабіць. Знойдзем Масея і раскажам яму. Не, Бог забараніў нам узыходзіць на гару. Чакайце! Дык а нам не трэба ўзыходзіць на гару. Мы маем гізма. Каго мяне? Туды? Я зусім забыў. У мяне ж урок фартэпіяна. Я мушу... Не, ты знойдзеш Моисея адсюль пры дапамозе свайго супертэлескапічнага інфрачырвонага зроку. Давай! Як ён гэта робіць? Тут няма, там камяні, яшчэ камяні. Камень, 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 Моисей, камень. Гізма! Моисей, я знайшоў яго! Ха-ха! Глядзіце, ён жывы! Я Господ Бог твой, які вывеў цябе з зямлі егіпецкай, з дома рабства. Хай не будзе ў цябе іншых багоў перад абліччам маім. Не рабі сабе куміра і ніякай выявы таго, што на небе ўгары, і што на зямлі ўнізе, і што ў вадзе ніжэй зямлі. Не вымаўляй імя Господа Бога твайго марна, бо Господ не пакіне без пакарання таго, хто вымаўляе імя яго марна.
Але памятай дзень суботні, каб свяціць яго. 6 дзён будзеш працаваць і выконваць усе працы свае, а 7-ы дзень – субота Господа, Бога твайго. Шануй бацьку твайго і маці тваю, каб падоўжыліся дні твае на зямлі, якую Гасподзь Бог твой дае табе. Не забівай, не чужалож, не крадзі, не гавары фальшывага сведчання на бліжняга свайго. Не квапся на дом бліжняга свайго, не жадай жонкі яго, ані слугі, ані служанкі, ані вала, ані асла, а нічога, што яму належыць. Паспяшайся сысці, бо разбэсціўся народ твой, які ты вывеў з зямлі егіпецкай. Дык пакінь мяне, каб разгарэўся гнеў мой супраць іх, і каб я знішчыў іх, а з цябе я зраблю вялікі народ. Не маючы правіл, яны забылі, што ёсць добро і зло. Идолопоклонники! Майсей, жывы! Майсей вярнуўся. Глядзіце, жывы! Не можа быць! Аарон, што яны нарабілі? Я прасіў Бога не знішчаць народ ягоны, але цяпер паглядзіце, што вы самі нарабілі. А зараз тыя, хто за Господа, да мяне. Джой, я хутка вярнуся. Аарон, ты ў парадку? Як лідар я мусіў паказаць людзям правільны шлях, але не здолеў. Той ноччу, стоячы ля ахвярніка, я прасіў Бога аб прабачэнні. І ён прабачыць, так? Крыс, адзінае, што я магу сказаць дакладна, гэта тое, што Бог добры. Ён любіць нас нават у хвіліны нашай слабасці. Народ, што праўда цвёрдага карку, але ты прабач правіннасці нашыя і грахі і зрабі нас сваёй спадчынай. Вось я заключаю запавет. Перад усім народам тваім учыню цуды, якіх не было на ўсёй зямлі і ні ў якіх народаў. І ўбачыць увесь народ, сярод якога ты жывеш, дзею Господа, бо страшна будзе тое, што я зраблю дзеля цябе. Захавай тое, што загадваю табе сёння. Господ Бог прабачыў народ свой.
А цяпер, Ізраіль, слухай запаведzi і законы, якім я вучу вас, каб, выконваючы іх, вы жылі і ўвайшлі і завалодалі зямлёю, якую дае вам Господ, Бог бацькоў вашых. Господ наказаў нам пакінуць гару Сінай зараз і кіравацца ў зямлю, дзе цякуць малако і мёд. Крис, ми вертаємося. А ти так і не запитав у Бога, як нам вибратися з печори? Гей, прабачце мне ўсё гэта. Я парушыў правілы, і я... Ну, я таксама перакуліў маршрутны ўказальнік, каб пайсці іншым шляхам. Навошта ты гэта зрабіў, Крыс? Надакучыла выконваць усе гэтыя правілы. Хаця, вядома, правілы парку створаныя для нашай бяспекі. І калі мы іх ігнаруем, то ўсё ідзе наўскасяк. Я рады, што ты ўсё зразумеў. Тата! Мама! Вы знайшлі нас! Дзякуй рэйнджеру Грэйнджеру. Ой, ды няма за што дзякаваць. Проста я добра ведаю правілы пошуку людзей і заўсёды бездакорна іх прытрымліваюся. А яшчэ ў гізма цячэ аліва, якая і пакінула след на працягу ўсяго маршрута. Круто! Круто? Нічого крутого. Скажите им, профессор, без гидравличной оливы моя система перегреется, что подвысить рызыку поломки. Супакойся, Гіз. Круто! Таму што зараз па гэтым следзе мы знойдзем дарогу назад. Слушно. Усе за мной. Я выведу вас отсюль по слядах моей стратегично разлитой оливы. Можете быть упэўненымі ў гэтым. Я робот-захаваты, вас праведу до хаты. О, гізма. О, не! Я рэйнджер, сачу за бяспекай, імя маё Грэйнджер. У намёце жыву, за жыллё не плачу. О, файна выходзіць. О, а гэта ўжо падобна да маўпы. Ісус памёр, ты на крыжы і зноў воскрос, каб я мог жыць. Мяне прабач, мой грэх даруй, прыйдзі, мой збаўца, Господ мой. Обнови, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Ісус памёр, ты на крыжы і зноў воскрос, каб я мог жыць. Мяне прабач, мой грэх даруй, прыйдзі, мой збаўца, Господ мой. Обнови, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Обнови, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Хочу жить для тебя, хочу жить для тебя.